Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Юлія Масціч. Глядзіце ў гэтым выпуску. Абнаўленне важнай артэрыі. У Ветцы працягваецца рэканструкцыя моста праз Сош. Восеньскае папаўненне. Каля 200 прызыўнікоў з Гомельскай вобласці адправіліся на тэрміновую ваенную службу. Новае пакаленне. У Гомелі стартаваў 3-й рэспубліканскі форум працуючай моладзі. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Адна з важнейшых транспартных артэрый рэгіёна набывае новы выгляд. У Ветцы працягваецца рэканструкцыя моста праз раку Сош. Плануецца зрабіць аб'ект даўжэйшым і шырэйшым з 2 палосамі руху і тратуарам з абодвух бакоў. Што ўжо зрабілі і чаму будаўнікі працуюць у паскораным тэмпе, адказа ў матэрыяле Тацяны Пеменёнкавай. Пра Веткаўскі мост ужо звыш года гаворкі не змаўкаюць. Работы пачаліся ў верасні 2024-го. Зараз з боку Веткі працуюць бульдозеры, каб падрыхтаваць участак для мостабудаўнічых работ, да якіх спецыялісты прыступяць ужо ў бліжэйшыя дні. Грунт разлаживаем, песок, подготовку, чтобы мостовики досрочно сдали мост. График рабочий с 8 до 7, но мы работаем вахтой. По 15 дней. На данном участке 3 месяца. Увогуле, рэканструкцыя моста пад Веткай падразумевае разбор старога аварыйнага аб'екта і будаўніцтва новага. Гэта будзе сучаснае архітэктурнае збудаванне працягласцю 537 метраў. Дарожнае палатно шырынёю 10 метраў дасць магчымасць зрабіць рух больш зручным і бяспечным. Зараз актыўныя работы вядуцца па ўзвядзенню апор. Галоўная задача на дадзеным этапе зрабіць 4-ю, якая знаходзіцца ў рэчышчы ракі Сош. Дадзеная рака даволі капрызная, можа сыграць з будаўнікамі злы жарт, затрымаўшы пры гэтым будаўніцтва моста, а таму працаваць стараюцца аператыўна. У мінулым годзе спецыялістам пашчасціла, паводкі абышлі бокам, а таму працавалі ў 2 змены. У гэтым жа, як кажуць, час пакажа, але 4-ю апору да прыхода вялікай вады ўзвесці патрэбна абавязкова. Сделали армирование, 100%, и это фундамент, и делаем опалубку. И по палубке сделали 50. Наш подрядчик сделал, постарались совместно с нами, чтобы мы избежали этих природных катаклизмов, когда мешают стройке. Поэтому объект, самое главное, что сделали опоры. Пакуль спецыялісты працуюць, аўтааматары чакаюць. Каб не перакрываць рух па старым мосце поўнасцю, адну з палос перакрылі, а вось па другой арганізавалі рэгуліруемы рух. Зараз адна з галоўных праблем – затрымкі на светлафорах. Некалькі хвілін чакання супраць бяспекі і камфорту на доўгія гады. Да, я, конечно, понимаю. Все-таки мост нужен новый, как задумали сделать. Но старый мост, он уже слишком долго простоял, поэтому надо все-таки уже какой-то ремонт сделать. Ничего вроде такого сверхъестественного нету. Но я надеюсь, конечно, они побыстрее как-то это закончат. А то наставили этих светофоров 1, 2, 3 до города Гомеля и вообще не добраться. У якасці альтэрнатывы вадзіцелям прапануецца аб'язны маршрут Ветка, Рудня-Сподніцкая, Клёнкі, Гомель, Новабелецкі раён. Схему руху ва ўмовах уведзенага абмежавання ўзгаднілі з абласным ДАІ. Рэканструкцыю моста плануюць завяршыць летам 2028 года. Тацяна Пеменёнкава, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». Падведзены вынікі работы сельгасарганізацыі рэгіёна за 9 месяцаў бягучага года. Галіна спрацавала з тэмпам росту 105,4%. Станоўчая дынаміка назіраецца па ўсіх напрамках, акрамя свінагадоўлі. Сабекошт вырабленай прадукцыі вырас. Раслінаводства рухаецца тымі тэмпамі, якія чакаліся ў пачатку года. Адстаюць толькі асобныя раёны. Асноўны рост адзначаецца за кошт прыросту збожжа, сіласу і сенажу. Дадалі аграрныя в области па ільне, бульбе і гародніне. У жывёлагадоўлі, як адзначыў старшыня аблвыканкама Іван Крупко, ключавая задача – захаваць пагалоўе, павялічыць якасныя паказчыкі па вытворчасці ялавічыны, свініны і курыцы. Аснова – гэта малако, па шэрагу гаспадарак цана рэалізацыі можа быць вышэй. Адсюль рэнтабельнасць і прыбытак. З улікам узбуйнення і аб'яднання гаспадарак рэгіёна да канца года чакаецца прырост па малаку і паляпшэнне яго сортнасці.
дзейнасці. Асобная ўвага была ўдзелена птушкафабрыкам, у тым ліку забяспечанасці камбікармамі. Вытворчасць птушкі павялічана да ўзроўню мінулага года, па вытворчасці яек трэба нарошчваць аб'ёмы. У гаспадарках рэгіёна маюцца неабходныя рэзервы і рэсурсы для дасягнення даведзеных заданняў. Задача, пастаўленая старшынёй гомельскага аблвыканкама, камітэту па сельскай гаспадарцы і харчаванні, выпрацаваць адзіную стратэгію для ўсіх раёнаў, каб за апошнія месяцы года дасягнуць запланаваных паказчыкаў. Каля 200 прызыўнікоў з Гомельскай вобласці адправіліся на тэрміновую ваенную службу. Месцам для ўрачыстай цырымоніі адпраўкі быў абраны ваенна-гістарычны комплекс «Партызанская крынічка». Падрабязнасці з месца падзей далей у сюжэце. У радах прызыўнікоў гамяльчанін Кірыл Клінтухоў. Малады чалавек у гэтым годзе скончыў Беларускую акадэмію авіяцыі і паралельна працаваў на сталічным заводзе. Далейшы кар'ерны шлях таксама плануе звязаць з самалётамі, але па-першае аддаць доўг радзіме. Служыць будзе ў роце ганаровай варты. Настроение позитивное. В целом я не боюсь туда идти. Мне нет какого-то страха, зажатости. Очень много друзей вот как раз в Минске, куда иду служить. Я думаю, уже там ждут. Даже знаю это. Я думаю, буду ждать, пока вернусь. На цырымоніі юнакі прынеслі клятву, паабяцалі стараннасцю вучыцца ваеннай справе, свята шанаваць вайсковае братства і з гонарам прадстаўляць сваю малую радзіму. Падтрымаць прызыўнікоў перад адказным этапам у жыцці прыехалі іх родныя і блізкія. Отправляю своего сына в армию, вооруженные силы. Радость, гордость, что он уходит, не откосил, как у нас говорят сейчас, а пошел служить. Пускай физически развивается, пускай, чтобы было кому-то защитить нашу страну, наш народ, наших матерей, сестер. Я его с 5 годов воспитывала, его мать умерла, и он у меня учился, окончил школу, от меня и поступил. Довольна, что он пошел сюда, хай служить, хай будет здоровый. І що ми будемо ждати його, надіятися. Маладыя людзі папоўняць воінскія часці ўзброеных сіл і дзяржаўнага пагранічнага камітэта. Добрыя пажаданні на дарогу прызыўнікам прагучалі ад прадстаўнікоў улады і ваеннага камісара вобласці. Настрой выключна баявы. Я ожидаю, что в период прохождения воинской службы моя физподготовка подтянется, так скажем, и навыки владения оружием я, конечно же, тоже приобрету, потому что это необходимо для защиты нашей страны. Иду с боевым настроем, ожидаю от службы, в первую очередь, отслужить год на благо Родине. Буду со всех сил защищать нашу страну. Я уже полностью подготовлен к службе в армии, у меня есть опыт службы. Работал в Министерстве внутренних дел 3 года. Месца для ўрачыстай цырымоніі абрана не выпадкова. Тут пад Гомелем у гады Вялікай айчыннай вайны базіраваўся партызанскі атрад «Бальшавік». Дзеянні яго членаў у барацьбе з нямецка-фашысцкімі захопнікамі для моладзі і не толькі прыклад мужнасці, стойкасці і сапраўднай любові да сваёй радзімы. Для наших ребят это честь учиться защищать свою родину. Уверен, что они достойно научатся, овладеют военно-учетными специальностями и вернутся в строй и станут в военные комиссариаты на учет, как уже подготовленные защитники нашей Родины. Гэта старт восеньскай адпраўкі грамадзян на тэрміновую ваенную службу. Усяго для выканання ганаровага абавязку па абароне міру і спакою роднай зямлі у гэты прызыў адправяцца каля 2000 рабят з Гомельшчыны. Цырымонія прыняцця ваеннай прысягі для навабранцаў запланавана на канец лістапада. Алеся Заяц і Гармарышчынка, тэлерадыёкампанія «Гомель». У Гомелі стартаваў 3-й рэспубліканскі форум працуючай моладзі. У абласным цэнтры сабраліся больш за 100 актыўных і ініцыятыўных маладых людзей з усёй краіны. Мазгавыя штурмы, панельныя дыскусіі, знаёмства з лепшымі практыкамі вядучых прадпрыемстваў, падпісанне пагадненняў аб супрацоўніцтве і не толькі. Усё гэта чакае удзельнікаў двухдзённага форуму. Падрабязнасці далей у сюжэце. 3-й рэспубліканскі форум працуючай моладзі пачаўся традыцыйна з мітынгу. Сотня прадстаўнікоў працоўных калектываў з Беларусі і Расіі сабраліся каля манумента алеі герояў, каб ускласці кветкі і ушанаваць памяць абаронцаў айчыны. 44 памятныя дошкі з імёнамі вызваліцеляў Гомеля, пахаваных у брацкай магіле. У ёй астанкі 135 удзельнікаў абароны горада над Сожам, партызан і падпольшчыкаў, якія вялі непрымірымую барацьбу не на жыццё, а на смерць.
Для меркавання ключавых пытанняў сучаснай інфармацыйнай павесткі і абмену досведам нездарма быў абраны Гомель. Бо менавіта горад над Сожам з'яўляецца моладзевай сталіцай 2025. Пляцоўкай для мазгавога штурму стаў Гомельскі медыцынскі універсітэт. У першы дзень запрошаныя спікеры расказвалі аб падтрымцы таленавітых спецыялістаў і рэалізацыі прыярытэтных праектаў у дзяржаўнай маладзёжнай палітыцы на прыкладзе ваенна-прыкладной гульні «Прарыў». Водгук знайшоўся адразу, як адзначыў адзін са спікераў, падпалкоўнік Мікалай Звёздкін. Зацікаўленых аказалася шмат, як і новых прапанаваных праектаў. Вообще хотелось всегда как-то себя приобщить к молодежной политике, походить на лекции, пообщаться со спикерами, завести новые знакомства, поэтому я здесь. Так как я была участницей проекта «Минская смена» и представляла свой проект, и он сейчас идет на стадии реализации, мне очень интересна наша первая заявленная тема – это продвижение молодых ребят со своими проектами. Мы получили колоссальный опыт, обменялись новыми знакомствами, а также надеемся, что в будущем наша делегация будет взаимодействовать в различных сферах и будем встречаться на различных форумах, а также мероприятиях. Зацепило то, что большое количество молодых работающих ребят, у которых совпадают интересы, большое количество новых знакомых, а также знакомые лица, с которыми уже встречались и не раз на данных форумах. У нас есть вопросы, которые мы подготовили для диалоговой площадки, и одним из них у нас является это вопрос по поддержке молодежной мобильности, программы обмена, стажировки, международные образовательные проекты. Мы получили ответы на данный вопрос, так как этот вопрос интересовал большое количество молодых людей. В данный момент времени это очень актуальный вопрос, поэтому все потрясающе. Завершыўся першы дзень форуму падпісаннем пагаднення аб супрацоўніцтве паміж рэспубліканскім маладзёжным цэнтрам і дзяржаўнай бюджэтнай установай «Молодежный центр Пушкинский» города Смоленск Российской Федерации. Делегация из Российской Федерации, которая готова обменяться своим опытом работы в плане семейной молодежной политики и дать какие-то новые знания нашей белорусской молодежи. Пообщаемся о том, как проходит реализация молодежной политики в Смоленске, в Смоленской области. И, конечно же, начальник Республиканского молодежного центра расскажет, какие у нас реализуются инициативы и проекты. Для пошуку аднадумцаў і новых арыенціраў для сумеснай працы у моладзі ёсць 2 дні форума. У другі яны наведваюць прадпрыемствы Гомеля, прымуць удзел у пасяджэнні Рэспубліканскага савета працуючай моладзі пры Міністэрстве адукацыі Рэспублікі Беларусь, а таксама далучацца да працоўнай акцыі «Мы памятаем», прымеркаванай да 80-годдзя перамогі. Ганна Кустачова, Александр Швыдакоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Супрацоўніца савецкага РАУС горада Гомеля Дар'я Бераза стала чэмпіёнкай міжнароднага фестывалю сілавых відаў спорту. Вобраз супрацоўніка праваахоўных органаў часта асацыіруецца з мужнасцю і трываласцю, але старшы інспектар вывела гэта паняцце на новы ўзровень, даказаўшы, што жаночае служэнне закону і сусветныя спартыўныя дасягненні могуць быць непадзельныя. Падрабязнасці далей у сюжэце. Дар'я Бераза – майстар спорту ў пагонах. Усяго 1,5 гады таму старшы інспектар савецкага аддзела ўнутраных спраў горада Гомеля ўпершыню сур'ёзна ўзяла ў рукі штангу. І за такі кароткі тэрмін дзяўчына ўжо стала майстарам спорту. На міжнародным фестывалі сілавых відаў спорту Дар'я установіла ўласны рэкорд, падняўшы штангу вагой 42,5 килограмма, заваяваўшы званне чэмпіёнкі. Было тяжело. Я думала, у меня ничего не получится. Но день за днем мы тренировались, и в итоге сначала мой первый вес был 35 килограмм, потом спустя недели 2 мы уже перешли на 38 килограмм и поняли, что нужно стараться еще. Значит, все-таки есть шансы взять мастера спорта международного класса, а это уже 42,5. У меня никак не получалось. Никак. Вот я расстроилась, все. Но мой тренер, моя команда, ребята меня поддерживали, говорили, что я молодец, что у меня все получится, что я смогу. Аднак на гэтым Дар'я не спынілася. Так, напрыклад, дзяўчына нядаўна перамагла ў дысцыпліне пад'ём штангі на біцепс, прадэманстраваўшы лепшы вынік. Я планирую еще выступать в русском бицепсе. Я хочу побить свой же рекорд повторений. У меня был рекорд 50 повторений. Цель, конечно, побить больше, чем 50. Дзяўчына адзначае, што дзённая дысцыпліна і ўражлівы вынік натхняюць і калег на заняткі спортам. На ўласным прыкладзе яна даказала здаровы лад жыцця і імкненне да дасканаласці, натуральнае дапаўненне да прафесійных якасцей супрацоўніка праваахоўных органаў. Я выросла, потому что я даже представить не могла, что я в принципе буду такой вес поднимать.
Для меня это казалось чем-то таким нереальным, страшным каким-то. Я очень сильно переживала, то, что вдруг не получится. Вот все как-то удивляются, смотрят, такая хрупкая, милая девочка поднимает такие большие веса. Для всех это остается загадкой. Сілавы спорт, які некалі лічыўся выключна мужчынскай прэрагатывай, упэўнена пакараецца мэтанакіраванымі жанчынамі. Гісторыя старшага інспектара Дар'і Беразы даказвае, што сапраўдная сіла заключаецца не толькі ў фізічнай моцы, але і ў сіле характару, здольнасці ставіць высокія мэты і дамагацца іх. Алеся Гурын, Александр Шведакоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Калі адрас не дом і не вуліца, а два дубы. Шакіруючы юрыдычны казус адбыўся з жыхаром аграгарадка Меркулавічы ў Чачэрскім раёне. Пашпартная прапіска ў мужчыны ёсць, а вось дома няма. Жыве на птушыных правах у сваякоў і знаёмых. Кватэрнае пытанне спела на працягу амаль што дзесяцігоддзя. Як жа яго вырашыць, Ірына Драбышэўская спрабавала разабрацца. Запутанная история, я говорю, у нас здесь Санта-Барбара. В целом Голливуд отдыхает. А заблытаўся мужчына ў кватэрным пытанні. Ёсць у яго дом, якога насамрэч няма, і прапіска без дома, а яшчэ дом, у якім не прапісаны, але вельмі хацеў б там прапісацца. Ды вось пакуль не атрымліваецца. І адбываюцца гэтыя голливудскія страсці ў Чачэрскім раёне, у аграгарадку Меркулавічы. Здесь вон стоит двойной дуб. Это мое место регистрации. Вот так я живу, бомжом. У яго пашпарце ёсць і прапіска, і адрас гэта тут, на зялёнай паляне, прычым літаральна. Таксама называецца і сама вёска. Толькі вось дома гэтага няма уж гадоў як 10. Стары будынак закапалі па просьбе маці мужчыны. Сам жа Александр у тыя гады жыў у Расіі. І нейкі час нават і не ведаў, што застаўся без бацькоўскага дома. Я ездил, работал, мать жила и с братом с инвалидом. Им вот здесь дали жилье в деревне Меркуловичи. А у деревни Зеленая Поляна, пока я в заработках был, без моего согласия. Мать с братом давали согласие, я не давал согласия. Закопали наш дом. Сельский совет отталкивается, что он закапал не дом, а закапал мусор. Как он закапал мусор, что я в мусоре, выходит, жил. Дом жилой был, все, вот. По сённяшні дзень я там переписан. Атрымліваецца, што дома няма, але акта аб яго знішчэнні таксама. А значыць, юрыдычна дом у Александра ёсць. А калі ёсць дом, то і камунальныя выдаткі павінны быць. І тут неверагодная гісторыя атрымала працяг. Еще мой дуб сдает мусор. Мне и судоисполнителя идет, иски идут, что я не плачу за мусор. Якобы. Мужчына без вызначанага месца жыхарства часам жыў у знаёмых, але па большай частцы ў брата. Гэтае сацыяльнае жыллё яму вылучаў мясцовы саўгас як інваліду. Тут жа пры жыцці жыла і маці сямейства. З часам Александр вырашыў у гэтым доме таксама прапісацца, але не паспеў. Для прапіскі трэба было аформіць згоду брата, але літаральна на днях ён памёр. Цяпер план А па прапісцы немагчымы, патрэбен план Б, але з гэтым складаней. Это не передается в наследство. Я пошел в сельский совет, говорю, дайте мне это жилье. И они мне идут в отказ, все, и не ставят на очередь, у вас есть в поляне жилье. Оно закопано жилье. И вот сейчас я вот хочу забрать хату, жить спокойно, работать в совхозе. Вот веранду делали там с дерева сами. Здесь мы вон постелили ламинат. Я им и стиральную машину покупал. И сейчас вот забирай свои вещи, холодильники, стиралки, иди на улицу. Получается так. Или вязи под дуб, отстав и живи. Нетыповае кватэрнае пытанне імкнуцца вырашыць у мясцовым сельсавеце, але мужчына нікому не верыць. Думае, у абяцаннях мясцовых уладаў ёсць падвох. Вам надо, моя хата, меня сейчас выселить с вещами на улицу, отдать кому-то, а мне опять, я там ремонты делаю, все делаю, мне дать всю такую самую развалюху. Ему нужно стать на очереди, нуждающуюся в улучшении жилищных условий. Ну, я хотел стать, вы сказали мне, с Зеленой Поляны мы тебя не можем поставить на очередь, правильно. А ищи куда-то записаться, лишь бы меня выписать с Зеленой Поляны, и потом кажется, иди. Все, гуляйте. Есть определенная процедура для того, чтобы вас поставить на учет. Он должен быть прописан по договору найма жилого помещения. И мы его тут же ставим на учет, нуждающийся в улучшении жилищных условий, и выделяем ему данное домовладение. Ставьте меня с Зеленой Поляны на улучшение жилья, как нету хаты. Все дело в том, что нету акта гибели строения вашего, понимаете? Я выпишу с Зеленой Поляны, и вы меня из списка вычеркнете и скажете, иди гуляй, дядя. Неправда. Пасля працяглых перамоў выхад з жыллёвага лабірынта, мабыць, знайшлі. Сумненні ў чыстых намерах мясцовых улад развеивают специалисты.
Даже если этот гражданин пропишется в каком-то ином жилом помещении на основании договора найма или как член семьи какой-нибудь, это не изменит того факта, что у него в собственности не будет жилых помещений в данном населенном пункте. Поэтому основание для постановки на учет нуждающихся в улучшении жилищных условий у него все равно сохранится. Это жилое помещение относится к социальному фонду. Законом предусмотрены определенные основания для выдачи в найм социального, так называемого социального жилья. Также возможно в исключительных случаях, что этот орган также может пойти навстречу. Они могут ему разрешить занять данное жилое помещение. Гэтай кватэрнай гісторыі магло б і не быць, лічаць вартавыя закона, калі б працэдуру зноса дома аформілі своечасова і дакументальна. Хто ў гэтым вінаваты, ўжо іншае пытанне. Ірына Драбышэўская, Ігор Марышченко, тэлерадыёкампанія «Гомель». Гэтыя і іншыя навіны вы можаце знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Юлія Масціч. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. В Речице нетрезвый мужчина, поссорившись с сожительницей, ударил ее ножом в живот. Дебошир причинил ей проникающую колото-резаную рану передней брюшной стенки с повреждением тонкого кишечника. Санкция статьи предусматривает максимальное наказание в виде лишения свободы на срок до 8 лет. Жительница Гомельского района отдала мошенникам все сбережения. Неизвестные позвонили женщине под видом представителей фирмы по установке домофонов. Выманили личные данные и коды из СМС. Затем на протяжении нескольких недель с ней периодически связывались якобы правоохранители. Потерпевшая поверила, будто является фигурантом уголовного дела, рассказала о своих вкладах в банках и согласилась задекларировать сбережения. Прибывшему курьеру пенсионерка отдала свыше 110 тысяч рублей. По данному факту возбуждено уголовное дело. На автодороге Гомель-Хутор произошло ДТП и есть пострадавший. Водитель автомобиля МАЗ двигался со стороны улицы Ильича в направлении улицы Зайцева. При проезде пешеходного перехода не предоставил преимущества и наехал на велосипедиста, который пересекал проезжую часть, не спешившись. Управляющий двухколесным транспортом с телесными повреждениями госпитализирован. В Житковичском районе в деревне Старожевцы пострадал мужчина. Находясь у себя на территории частного домовладения, сельчанин упал в костер. На следующий день мужчина вызвал работников скорой медицинской помощи. С ожогами был госпитализирован. Уважаемые зрители, соблюдайте правила пожарной безопасности, будьте внимательны и осторожны при обращении с огнем. При возникновении любой чрезвычайной ситуации не поддавайтесь панике. Незамедлительно звоните спасателям по телефонам 101 или 112. Гомельчанин похитил портативную колонку, находясь в магазине техники в Минске. Житель областного центра взял устройство со стеллажа и попытался спрятать под одежду. Когда план не сработал, вынес товар из магазина, обойдя металлодетекторы. Украденную колонку он продал в родном городе, а вырученные деньги потратил на личные нужды. По данному факту возбуждено уголовное дело. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я Ирина Гладченко. Благодарю за внимание. Поединок Минска и Сморгони откроет программу 26-го тура чемпионата Беларуси по футболу в высшей лиге. Игра состоится в столице 24 октября. Стартовый свисток прозвучит в 18:00. Представители нашей области, Славия и Гомель, свои матчи проведут в субботу. Первыми на поле выйдут подопечные Ивана Биончика. Мазыряне дома примут футболистов Немана. Начало в 16:00. Спустя 2 часа на стадионе «Центральный» зелено-белые начнут спор за 3 очка с игроками Слуцка. Напомню, Гомель расположился на 9-й строчке в турнирной таблице. Славия же продолжает борьбу за медали и на данный момент занимает 3-ю позицию. Тем временем футболистки женской сборной Беларуси отправились на Мальту, где проведут 2 контрольных матча. Первый спарринг на поле национального стадиона в местечке Такали состоится 25 октября, а вторая встреча пройдет 28 числа. В рейтинге FIFA женская сборная Беларуси занимает 50-е место. Мальта находится на 88-й позиции. На 4 ноября намечена жеребьевка отборочного турнира женского чемпионата мира 2027 года. Сборная Беларуси начнет борьбу за
пропуск на планетарный форум в Бразилии в Лиге С. Дарья Веренич завоевала золото финала сильнейших по художественной гимнастике в Москве. Воспитанница с дюшор номер 4 города Гомеля стала лучшей в упражнении с булавами. Также на ее счету серебро в упражнении с мячом и бронза с лентой. Белорусские спортсменки завоевали 2 медали во второй день проходящего в Санкт-Петербурге чемпионата России по велоспорту на треке в темповых дисциплинах. Накануне мужчины и женщины определили сильнейших в индивидуальных гонках преследования. Второе место у девушек заняла Анастасия Киптикова. Тройку призеров замкнула ее соотечественница Полина Конрад. Опередить белорусок сумела только россиянка Ангелина Наволоцкая. Еще 2 наши спортсменки Ксения Шинкаренко и Алина Короткина расположились на 5-й и 6-й строчках соответственно. Эрик Арутюнян завершил выступление на турнире в американском Суфолсе. В поединке за выход в четвертьфинал белорусский теннисист в упорной борьбе уступил австралийцу Джордану Томпсону 5-7, 6-7. Игра длилась 2 часа и 7 минут. В матче 1/4 финала соперником Томпсона будет немец Мац Розенкранц. Турнир в США завершится 26 октября. Белорусские борцы Абубакар Хасланов и Глеб Макаренко остановились в шаге от наград чемпионата мира среди спортсменов не старше 23 лет. На старте соревнований в категории до 97 килограммов участник Парижской Олимпиады Хасланов победил Мохаммада Сейди из Ирана, но в четвертьфинале проиграл украинцу Егору Якушенко. В утешительной сетке белорусский борец был сильнее грузина Луки Габисония, а в схватке за 3-е место минимально уступил эстонцу Ричарду Карлсону. Глеб Макаренко претендовал на медаль в весе до 67 килограммов. По ходу турнира белорус прошел Даниила Агаева из России, Рубена Мироняна из Армении и Фараима Мустафаева из Азербайджана, но в полуфинале не справился с грузином Анри Хазрыванидзе. В поединке за бронзу Макаренко потерпел поражение от иранца Ахмадрезы Махсенова, заняв тем самым 5-ю позицию. Всего чемпионат мира по борьбе среди молодежи собрал около 700 участников. В состав нашей команды вошли 20 спортсменов.